што, сябры, дачакаліся, прыйшло, прыляцела да нас яно, не парушыла завядзёнку, усё па раскладзе, усё па плане. Узрадавала, настрою зняло, аптымізму падкінула, сіл дадало, жаданняў нарадзіла. Лета, як жа доўга мы цябе чакалі, і як жа хутка ты праляціш. Ну і на што я гэта сказаў? Вяртаюся на зыходную. Лета, як жа доўга мы цябе чакалі, і каб ты ведала, якія планы мы на цябе ўскладваем. А ты ведай, планы мы на цябе ўскладваем грандыёзныя. Так што будзь ласкавее, не падвядзі. Такім чынам, 4 чэрвеня, нядзеля. У Літве сёння дзень бацькі азначаюць, у Расіі дзень меліяратара, у Казахстане дзень дзяржаўных сімвалаў, ва ўкраіне дзень працаўнікоў воднай гаспадаркі, у Ісландыі дзень маракоў. А ў нас на Беларусі сёння значнае рэлігійнае свята – Троіца. Працаваць забараняецца. А вось правесці час нацыянальным хіт-парадам «100 песен для Беларусі» не можна, а трэба. Вітаем усіх, хто зараз з намі. Вітаем, віншуем і пачынаем! Як заўсёды, на самым пачатку з абвяшчэння тых, каму, згодна з вашымі аўтарытэтнымі меркаваннямі, трэба збіраць рэчы і да выйсця накіроўвацца. Казаць мне гэта надзвычай прыкра, але трэба. Такім чынам, спадзяюся, усяго толькі на некаторы час мы развітваемся з наступнымі выдатнымі выканаўцамі. Кейсі, не веру вачам сваім. Вось неспадзяванка, дык неспадзяванка. Чорную і чырвоную нітку слала. Ой, чаму ж я, чаму ж некрасіва. Руслан Мусвідас. Не засмучайся, Руслан, яшчэ пачуемся. Ой, чаму, чаму. Скажи мне правденьку, где живешь. Алексей Хлястоў, не твой быў ты. А я живу для воды, а я живу для воды. Нова, развітваемся з надзеяй на хуткую сустрэчу. Наталья Трус. З нецярпеннем будзем чакаць вяртання. Вось такія вынікі. І вось што я не стамляюся паўтараць. Вярнуць выканаўцаў, якіх мы згубілі сёння, толькі вам па сілах. Пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе ВКонтакце. І зноў наталяйцеся любімымі песнямі ў выкананні любімых артыстаў. Усе заяўкі мы стараемся выконваць. І якраз гэтым зоймемся зараз жа. Я саступаю месца тым, каго вы рознымі спосабамі спрабуеце ўнесці ў сцэнарый хіт-параднага свята. Глядзіце, слухайце і галоўнае, галасуйце! Сонька, над лесом ходять, хлопець на дівчині.
просила девка, валы на дуброве, валы погубила, сама заблудила, привилась девка, да к битой дороге, к битой дороге, да к белой березе, к битой дороге, к белой березе, к битой дороге, к белой березе. Ты не бачив моих валов на дуброве, ой, я ще ж не бачив майго батьку дома. Валов я не бачив твоих на дуброве, ой, только ж я бачив твоего батьку в доме. Shake it,
Пяцёрка тых, хто рвецца ў бой на музычным рынгу, абвешчана. Далей справа за вами. Толькі вам вырашаць, хто з гэтага бою выйдзе пераможцам і такім чынам заваюе ганаровае хіт-параднае месца. І зараз я па чарзе буду называць тых, хто на гэтым тыдні вашымі стараннямі і намаганнямі атрымаў права пераможцам звацца. Такім чынам, дзясятка шчасліўчыкаў тыдня. Юля Быкова, чароўная салістка гурта «Аура». Да даручанай ёй справы ставіцца надзвычай адказна. Яна не стамляецца старанна, рупліва і акуратна каленіцу ламаць. Што? Я менавіта гэтую думку тыдзень таму агучваў? Так сапраўды літаральна слова ў слова? Дык з мінулага тыдня нічога не змянілася. «Аура» зноў 10-е. Хіт-параднай сям'і папаўнення здолела скарыць сэрцы і ўлагодзіць абсалютны слых прыхільнікаў выдатнай беларускай песні. Вольга Плотнікава вачамі стрэльнула, голасам захапіла ў палон, закружыла ў вясёлым танцы, узняла настрой і вось вынік. Вольга Плотнікава, 9-я ў нашым шорт-лісце. Віншуем і запрашаем шчасліўку на нашу імправізаваную сцэну. Думала, цыганочка
На 8-й прыступцы на гэтым тыдні, оказывается, Віталь Пракапович. Не дагледзелі прыхільнікі, не дапрацавалі. Ой, здаецца, і гэта мае вусны ўжо прамаўлялі. Роўна тыдзень таму. Так ад чаго здзіўляцца? Нічога не змяняецца ў хіт-парадным жыцці любімчыка публікі. Быў Віталь на 8-й прыступцы, на ёй і застаўся. Віталь, у нас крок наперад, гэта зусім не спроба да ўцёкаў. Так што набірай хуткасць, а вы, паклоннікі, надайце хлопцу хуткасці. 8-е месца – Віталь Пракапович. Я перейду річку, святий місяченьку, я перейду річку, до дівчини на всю ничку. Святий місяченьку, я перейду річку, до дівчини на всю ничку. Я річку перейду, чобіт не замочу, щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Зайшов до мілеї, вечеря сядаю, а моя милая та й чорна бривая, вечеряти не схотіла. А моя милая та й чорна бривая, вечеряти не схотіла. Чи ти захворіла, чи набила мати, що ти не виходив в зелений садочок, червоную руту рвати, що ти не виходив в зелений садочок, червоную руту рвати. Заболіла, ні набила мати, зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Святий місяченько, показуй стеженьку, везу собі жінку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу собі жінку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу жінку, везу жінку, везу жінку. Везу жінку, везу жінку, везу жінку. А вось становішча наступнай удзельніцы вялікага святочнага канцэрта змянілася. І скажу вам, не ў лепшы бок. Адцягнула нешта на тыдні ўвагу прыхільнікаў, перашкодзіла нейкая сіла ранейшай актыўнасці і напорыстасці. Сябры, аб'ядноўвайцеся і выпраўляйце сітуацыю. Вольга Змуршык будзе вам вельмі ўдзячна. А сёння яна 7-я. Ты, казача, ходи, меня верно люби, сердце мое, як до тебе ходите, тебе верно любите, в тебе батька лихи, ты недобрый таки, сердце мое, батька дома не вае, на веселе гуляе, а ты сердце ходи, меня верно люби, сердце мое, як до тебя
серце моє, як до тебе ходите, тебе верно любите. У тебя кошки лихие, да недобрые такие. Сердце мое, сердце мое. А я кошкам захожу, кусок сала положу. А ты, сердце, ходи, меня верно люби. Сердце мое, як до тебе ходите, тебе верно любите. 6-е место досталося Наталлі Камісаравай. Вось ведае Наталья, як у цель трапіць. Вясковыя краявіды, качкі на плоце, заснежаныя прасторы. Хаця зараз гэтыя самыя заснежаныя прасторы дзіўнавата выглядаюць. Ну і што? Прыхільнікаў гэта ніколькі не бянтэжыць. І гэта толькі пацвярджае ісціну. Класная песня па-за сезонамі. Сустракайце, Наталья Камісарава, 6-е. Зелене листє, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане. О, як же ж сумно, о, як же ж нудно. О, як же ж сумно, о, як же ж нудно. О, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забудь і трудно. О, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забудь і трудно. Любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. Любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. А як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали. У сярэдзіне хіт-параднага п'едэстала размясціўся гурт «Фолкор». Ну што, паклоннікі, задаволены тыднёвым вынікам? Не? Вось і мяне ён здзівіў вельмі. Ну, якія прапановы? Галасуй! «Фолкор» 5-й. Был на свете хлопец даволі малады. Любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі.
мислівці, ніякі вороги. Забрали дівчиноньку, де сиром пироги. Ой, ті чули ви, забрали дівчиноньку, де сиром пироги. Той хлопець пам'ятався, ти крикнув, що цали. Ви дівку забирайте, отдайте пироги. Ой, ті чули вы, вы дівку забирайте, отдайте пироги. Ой, те чули, ой, те чули вы, вы девку забирайте, отдайте пироги. Ой, те чули, ой, те чули вы, вы девку забирайте, отдайте пироги. Дорогие, не будьте вы таки, ніколи не мяняйте любов на пироги. Ой, ті чули ви, ніколи не мяняйте любов на пироги. Ой, ті чули ви, ніколи не мяняйте любов на пироги. Ой, те чули, ой, те чули вы, ніколи не мяняйте любов на пироги. Ой, те чули, ой, те чули вы, ніколи не мяняйте любов на пироги. Уздымаемся на наступную прыступку. Гэта мы уздымаемся, а для добра вядомай усім паспяховай троіцы ўсё застаецца па-ранейшаму. І да твару нам на месцы таптацца. Уся надзея на вас, дарагія нашы фанаты. Не буду дыктаваць вам усе крокі, якія вы можаце здзейсніць, а вось пра актыўнае галасаванне нагадаю. Нават папрашу, карыстаюся службовым становішчам. А што, не так часта я гэта раблю? Ну што, дамовіліся? Будзем спадзявацца. А сёння Аксана Вечар, Кірыл Ермакоў і Максім Осіпаў зноў чацвёртыя. Не спалося моладзі, не драмалася, не спалося моладзі, не драмалася. Прыснілася моладзі мілага рука, прыснілася моладзі мілага рука. Прачнулася молада, мілага няма, прачнулася молада, мілага няма. Ой, пайду я молада ў сад гуляючы, ой, пайду я молада ў сад гуляючы. Бачу, бачу, міля
Галасістая, яркая, шчырая, прыгожая Валянціна Альшанская чарговы раз задаволіла хіт-парадную публіку. Пераманіла на свой бок тых, хто сумняваўся. Скарыла тых, хто ленаваўся. Аддзячыла тым, хто за яе з тыдня ў тыдзень змагаўся. Трэцяе месца. Віншуем з бронзай, Валянціна. Куды ветер веет, туды я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь. Что люди говорят, то я не боюсь. Люди поговорят, да полягут спать, а я молоденька, миленьким гулять. А я молоденька, миленьким гулять. Прогуляла ночку, прогуляла две, а на третью ночку пришла на заре. А на третью ночку пришла на заре. Любовь не запала, кровь не вода, любила милого, а теперь беда. Любила милого, а теперь беда. Любила милого, у войска поймал, я на себе другую, лепшую знайшов. Я в себе другую, лепшую знайшов. А зараз паслухаем кампазіцыю. Бадзёрую, вясёлую. Патанцуем, паспяваем. Вы не супраць прапановы? А чаго супраціўляцца? Песня па ўсім, відаць, вам падабаецца. Яе выканаўца даўно ў вашых фаварытах. Так што ўстаем і віншуем Вольгу Сацюк з другім месцам. Ой, Павла горлица лебяду, ой, Павла горлица лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Див-див на сяло, і в мір на яго, я налюбка яго, я налюбить яго, яна пойде замуж за яго. Идите, горлику, не журись, идите, горлику, не журись, на чужие горлицы не дивись, на чужие горлицы не дивись. Див-див на сяло, і в мір на яго, я налюбка яго, я налюбить яго, яна пойде замуж за яго. Бо чужие горлицы улетять, бо чужие горлицы улетять, яны тебе горлика не схотять, яны тебе горлика не схотять. Див-див на сяло, і в мір на яго, я налюбка яго, я налюбить яго, яна пойде замуж за яго. Яна любка, яна пойде замуж за яго. Ну вось, дзявятка абвешчана.
Давайте яшчэ разок паглядзім, як размеркаваліся месцы на гэтым тыдні. 10-е месца. Аура. Ольга Плотникова, 9-й радок. Віталь Прокопович, 8-й. Я перейду річку до дівчини на всю ничку. Свети мисаченьку, я перейду річку до дівчини на всю ничку. Серце моє, як Ольга Змуршик, Сёня, 7-я. Тебе верно любите, тебе батька лихий. Ой, як же ж сумно, ой, На як 6-м месцы Наталья Комиссарова. Як же ж сумно, ой, як же ж нудно. Ой, течу, Гурт Фолклор у рейтингу 5-й. чули ви, любив я дівчиноньку, де сиром пироги. Приснилася молоді, Оксана Вечер, Кирилл Ермаков, Максим Осипов, 4-я. молоді, милая рука. Проснулася молода, милая няма. Проснулася молода, милая няма. Люди говорят, 3-е место Валентина Альшанская. что люди говорят, то я не боюсь. Ой, Павла горлица лебеду посылала Ольга Сатюк, Серебро. по воду. Посылала горленька по воду. Дыб-дыб на село. І вось яна, самая жаданая прыступка. Першая. Пад бурныя апладысменты, якія пераходзяць у авацыі, чарговыя залатыя медалі ўручаюцца Лесе Кодуш і Славе Нагорнаму. Віншуем! Я приеду со сватами завтра до тебе. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Отказала девчинонька тому казаку. Есть у меня вже коханий, вірна я йому. Зайшло сонце за оконце, за зеленый сад. А у тим саде розмовляли дівка і казак. Зайшло сонце за оконце, за темний лісок. Приди, приди,
Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе нацыянальных хіт-парадаў ВКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Убачымся праз тыдзень.